Міёрах открыли новый корпус центральной районной больницы. Оперативную и квалификованную медицинскую допомогу тут смогут атрымаць тысячи жыхароў Прыдзімінскага краю. Дзень обороны дзяцей. Асаблівая увага тым, хто расце без бацькоўскай цеплыні і клопату. Гасцей сустракалі выхаванцы Віцебскага абласнога спецыялізаванага дома дзіцяці. Трэніроўка лыжніц у майскую спякоту. Двухразовая алімпійская чэмпіёнка па лыжных гонках Юстына Кавальчык рыхтуецца да новага сезону на лыжаролернай трасе ў гарадку. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Паўночна-заходні рэгіён Віцебскай вобласці атрымаў выдатны падарунак. У Міёрах ва ўрачыстай абстаноўцы адкрылі новы корпус цэнтральнай раённай бальніцы. Цяпер тут аператыўную і кваліфікаваную медыцынскую дапамогу змогуць атрымаць тысячы жыхароў Прыдзімінскага краю. Падрабязнасці ў Сергея Місурагіна. Дыягностыка і аказанне медыцынскай дапамогі пад адным дахам. І што тут незвычайнага, спытаеце вы? А справа ў тым, што яшчэ з савецкіх часоў у Міёрах было 11 асобна размешчаных будынкаў, куды людзі звярталіся са сваімі хваробамі. Зараз для месцішаў пабудавалі сучасны медыцынскі гарадок. Падзеі, якой чакалі 26 гадоў. Менавіта столькі з пачатку 90-х у Міёрах спрабавалі пабудаваць сучасную бальніцу. Перабоі з фінансаваннем ператварылі аб'ект у даўгабуд, практычна без шансу ўдухнуць у яго жыццё. Радыкальная сітуацыя змянілася 1,5 гады таму, калі міёрскую бальніцу ўнеслі ў рэспубліканскую інавацыйную праграму. Стварыць бальніцу, якая адпавядае сучасным патрабаванням і рацыянальна выкарыстоўваць грашовыя сродкі. Храм здароўя ў Міёрах поўнасцю адпавядае гэтым патрабаванням. Цэлы медыцынскі гарадок размешчаны на кампактнай тэрыторыі, укамплектаваны кваліфікаванымі ўрачамі і нашпільгаваны новейшим медицинским обсталяванием. Свести в одно учреждение, в одно здание все то, что было разбросано и что нужно было обслуживать, содержать, и действительно возникали трудности с оказанием медицинской помощи. Здесь в новом здании с хорошим оборудованием, с централизованной системой подачи газов, современными операционными люди получат качественную медицинскую помощь. Калі ж казаць сухімі лічбамі статыстыкі, больница уяўляе сабой трохпавярховы будынак плошчай у 6000 квадратных метров, разлічаны на 50 месцаў. Фактически вся лечебная база в одном месте. Рядом находится клинико-диагностическая лаборатория, скорая помощь, ну и, соответственно, все вспомогательные подразделения, пищеблок. Медперсонал прыступіў да работы 8 мая, а самым запатрабаваным за гэты невялікі час аказалася акушэрскае аддзяленне. Тут ужо паспелі з'явіцца на свет 3 немаўляткі. У нас произошло 3 родов. 2 мальчика, 1 девочка. Будем смотреть, стараться улучшать показатели, расширяться. Все в наших руках. Фінансавалі праект пароўну за рэспубліканскага і абласнога бюджэтаў. На ўзвядзенне новага корпуса больницы было накіравана каля 22 миллионов рублёў. В республиканском бюджете совместно с областным на равнодолевых началах нашли финансирование. Ну и вот за 1,5 года налегли, практически работали без выходных, работали практически круглосуточно. И, как была поставлена задача, 8 мая этого года стали уже заселять в больницу людей. События, конечно, действительно колоссальные. На досягнутым у Міёрах спыняцца не збіраецца. У планах на бліжэйшую перспектыву пабудаваць паліклініку, разлічаную на 250 наведванняў у дзень. Сергей Місурагін, Александр Прыстаўка, навіны Міёры. Сёння міжнародны дзень абароны дзяцей. У Віцебскай вобласці іх пражывае больш за 210 тысяч, гэта амаль кожны 5-ы жыхар рэгіёну. 3/4 дашкольнікаў наведваюць дзіцячыя садкі, амаль 112 тысяч дзяцей вучацца ў школах. У мінулым годзе ў вобласці з'явіліся на свет больш за 11 тысяч хлопчыкаў і дзяўчынак. Смяротнасць сярод немаўлят за 2 апошнія гады знізілася на 42%. Падтрымка мацярынства і дзяцінства застаюцца прыярытэтам дзяржаўнай сацыяльнай палітыкі Беларусі. Асаблівы клопат сем'ям, дзе выхоўваюць дзяцей з інваліднасцю. Тэрытарыяльны цэнтр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Першамайскага раёна горада Віцебска арганізаваў для іх дабрачынную акцыю з віншаваннямі і падарункамі. Многія сталі гледачамі тэатралізаванага прадстаўлення, некаторыя прымалі гасцей дома. Разам з героямі знакамітых мультфільмаў на сустрэчу з юнымі віцяблянамі адправілася і наша здымачная група. Первый раз одел костюм. Костюм называется «Миньон». Будем радовать детей. Будто их защитники, все любят мультики.
У вясёлага міньёна дзень распісаны літаральна па хвілінах. У яго каля дзясятка адрасоў, куды трэба наведацца з прыемнай місіяй, павіншаваць сваіх юных прыхільнікаў са святам. Першым прымаў жаданага госця 11гадовы Алёша, які амаль 4 гады пакутуе на цукровы дыябет. Хлопчык вучыцца дома, рэдка дзе бывае, не так часта сустракаецца са сваімі равеснікамі. Таму такім гасцям заўсёды рады. Яны прыйшлі не з пустымі рукамі. Расти хорошим мальчиком, радуй маму, всех и всяк, вот, и здоровья тебе. Ад гэтых слоў вочы ў Алёшы засвяціліся, а на твары з'явілася ўсмешка. Ён марыць хутчэй выздаравіць і не перастае верыць, як і яго мама, у цуд. Чего бы тебе хотелось больше всего на свете вот сейчас? Выздороветь. Больше не болеть. Мы надеемся на чудо. Что-нибудь изобретут для сахарного диабета. Далёка не ўсе дзеці змаглі завітаць у гэты дзень на свята, якое арганізавалі на пляцоўцы аддзялення дзённага знаходжання інвалідаў і састарэлых Першамайскага раёна Віцебска. Сюды хлопчыкі і дзяўчынкі, а гэта выхаванцы дзіцячага дома, дома дзіцяці, цэнтра карэкцыйнага навучання і развіцця, школы-інтэрната, прыйшлі са сваімі бацькамі. Вясёлыя клоуны, забаўляльныя шоу, конкурсы, гульні. Арганізатары і валанцёры загадзя паклапаціліся, каб на свяце сумаваць не давялося нікому. Я пришел сюда, чтобы повеселиться, увидеть эксперименты клоунов, веселое что-нибудь. Самое главное, чтобы были счастливы и здоровы наши дети, а в наших руках все для этого сделать. Клопат і ўвага, цёплыя шчырыя словы ніколі не бываюць лішнімі, асабліва для гэтых дзяцей. Інна Кірыенкова, Олег Чарняк, навіны Віцебск. Да Дня абароны дзяцей віцебскія медыкі засяродзілі ўвагу на пытаннях планавання сям'і і здаровага ладу жыцця. У адной жаночых кансультацый Віцебска арганізавалі акцыю для шматдзетных маці і іх дзяцей. Пакуль малых забаўляў вясёлы клоун, жанчыны слухалі лекцыі ўрачоў і змаглі задаць актуальныя пытанні акушэру-гінеколагу і педыятру. Такія сустрэчы медыкі праводзяць штогод для таго, каб дзеці раслі здаровымі, а маці нараджалі здаровых немаўлят. Приглашаем их с малышами, потому что, когда они приходят к нам, мы видим подросших деток, доктора испытывают радость. Весь медицинский персонал понимает, что работа, которую они делают, она важна, нужна. Данное мероприятие в этом году проходит также в рамках месячника Красного Креста и единого мероприятия «Клубочек добра». Сотрудники нашего лечебного учреждения, то есть Витебского областного клинического родильного дома, подготовили вязаные вещи. Это одежда, пинетки, какие-то аксессуары, которые по окончанию праздника будут вручены мамочкам, детям. Завяршылася акцыя ўручэннем падарунку. Дзеці атрымалі станоўчыя эмоцыі, добры настрой, а іх маці шмат карыснай інфармацыі. У дзень абароны дзяцей асаблівая ўвага тым, хто расце без бацькоўскай цеплыні і клопату. Сённяшні дзень валанцёры і шэфы Віцебскага абласнога спецыялізаванага дома дзіцяці пачалі з прыемных абавязкаў, парадавалі маленькіх выхаванцаў. Як хлопчыкі і дзяўчынкі сустракалі гасцей? У матэрыяле Юліі Устінавай. Пагладзіць сапраўднага службовага сабаку кокер-спаніэля Джесі і лавіць каляровыя бліскучыя мыльныя бурбалкі – феерверк прыемных эмоцый. Такое простае дзіцячае шчасце сёння падарылі шэфы і педагогі маленькім выхаванцам Віцебскага абласнога спецыялізаванага дома дзіцяці. Сёння тут жывуць каля сотні дзяцей ва ўзросце ад 2 тыдняў да 3 гадоў, а таксама цяжкахворыя дзеці, якім аказваюць паліатыўную дапамогу. Основная наша функция – это защищать интересы детей, создавать им замечательные условия для того, чтобы им было тепло, уютно, радостно, весело. Ну и по возможности создавать условия для того, чтобы они нашли свою семью. Абарона дзяцей – гэта не проста стварэнне бяспечных умоў і клопат пра здароўе. Неабходна даць ім магчымасць мець шчаслівае дзяцінства. Не толькі ў святы, а і ў будні дапамогу дому дзіцяці аказваюць розныя арганізацыі в области і проста неабыякавыя людзі. Помощь по приобретению оборудования, по укреплению материально-технической базы этого заведения, для того, чтобы обслуживающему персоналу, всем, кто здесь работает, людям с добрыми сердцами, было легче и возможность у них была по уходу за этими детками. Сегодня в стране очень много уделяется внимания детству, и все законы, которые мы сегодня принимаем, в первую очередь корректируются на то, чтобы защитить детей. Шэфы прывезлі дзецям падарункі, паўдзельнічалі ў святочным канцэрце і ацанілі выступленні зусім юных артыстаў. Галоўнае, падарылі малым усмешкі. Дарэчы, 1 чэрвеня не толькі міжнародны дзень абароны дзяцей, а яшчэ і сусветны дзень бацькоў. І самы жаданы падарунак для гэтых хлопчыкаў і дзяўчынак – жыць у сям'і, дзе ёсць мама і тата. А можа, і такі верны сябар, як Джесі.
Юлія Устинова, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Двухразовая олимпийская чемпионка по лыжных гонках Юстына Ковальчик тренируется на Витебщине. Пачаць падрыхтоўку до нового сезона жаночая национальная сборная Польши вырашила на лыжа-роллерной трассе у гарадку. Такому выбору паспрыялі рекомендации вядомых белорусских специалистов. За тренировкой лыжницу майскую спякоту назирал Артур Смоляков. У гэтыя гарачыя дні выпадковым наведвальнікам лыжаролернай трасы ў гарадку здаецца, што яны атрымалі сонечны удар. Па схіле комплексу ва ўрочышчы Вераб'ёвых гор спускаецца двухразовая алімпійская чэмпіёнка Юстына Ковальчик. Польская спартсменка з партнёрамі па нацыянальнай зборнай затрымаецца ў гарадку амаль на 3 тыдні. І за гэты час зорка зімовых гульняў у Сочи і Ванкуверы паспее атрымаць яшчэ не адзін букет з кветкамі. Нам сказали, что здесь такой беспечный, можно сказать, роллерный круг. У нас сейчас начинаем работу со сборной команды Польши, с молодыми девчонками. Как узнали, что здесь можно быть так, что и эти хорошие девчонки поработают, и эти чуть-чуть плохие, что только учатся, тоже будет нормально здесь работать. Так мы придумали, что здесь приедем. Трасса вам понравилась? В будущем, может быть, планируете еще раз сюда приехать? Ну, конечно, понравилось. Посмотрим, как будет в будущем. Сейчас сбор отлично идет. Все нормально. Выбором тренировочной трассы паўднёвыя суседзі задаволены. Под рукой уся неабходная инфраструктура. На беларускім зборы польскі дэсант складае 14 чалавек. З іх 9 лыжніц на чале з Юстынай Ковальчик. Пры гэтым двухразовая алімпійская чэмпіёнка гаворыць, што асноўная ўвага звычайна дастаецца не ёй, а вось гэтаму талісману каманды па мянушцы Мар'ян. Але такая папулярнасць пушысціку дорага каштуе. Пакуль лыжніцы наразаюць кругі па трасе, ён звычайна сумуе. Мар'яну цяжка зразумець, навошта знакамітая спартсменка прыехала ў Беларусь. Але адказ на гэтае пытанне з лёгкасцю можа даць галоўны трэнер польскай каманды. Приехали и очень-очень нам нравится. И думаю, что на следующий год, если буду работать, это 100% приеду сюда. Если буду работать с командой. 15 лет удачных выступлений Юстины Ковальчик, 13 медалей. Это 8 медалей из чемпионатов мира и 5 медалей из Олимпийских игр. И после себя мы почти что ничего еще не оставили из инфраструктуры. Так что то, что здесь есть, это для нас больше, чем достаточно. Ничего не отнять, не добавить. Все очень хорошо. Инфраструктура лыжаролерной трассы ў гарадку працягвае развівацца. Нядаўна тут адкрылі басейн, які ўваходзіць у сістэму падрыхтоўкі спартсменаў. Набылі апарат для вытворчасці штучнага снегу. Час тренировок у летние месяцы расписаны по хвилинах. Трибуны монтируются, сейчас вакс-кабины уже в стадии, в общем-то, исполнения. И это все, естественно, влияет на то, что сегодня зарубежные спортсмены находят здесь достаточно привлекательное место для своего тренировочного процесса. Для нас это важная первая ласточка такого уровня. Сборная приехала с двукратной олимпийской чемпионой Юстиной Ковальчик. Естественно, самая главная реклама – это когда между собой национальные сборные общаются, тренера, спортсмены. Будем надеяться, что это войдет в хорошую практику. Польскія спартсмены ўпэўнены, траса ў гарадку – добрае месца для пачатку новага сезону. Тут лыжніцы здаюць кантрольныя тэсты, бегаюць кросы і займаюцца ў трэнажорнай зале. Акрамя таго, майскі збор – апошні прагляд кандыдатаў у нацыянальную каманду. У гарадку жаночая зборная Польшчы па лыжных гонках прабудзе да 9 чэрвеня. Артур Смоляков, Станислав Дудин. Навіны гарадок. На гэтым наш выпуск завершаны. Партнер прогноза надворья – газета «Витебича». Обо всем самом интересном вы узнаете от нас. В Витебиче сохраняем традиции, дорожим каждым читателем. Подписчикам на полугодие в подарок журнал «Советы со всего света». Подпишитесь обязательно. У
ближайшие сутки в области будет переменная облачность. Ночью переважно без опадков, днем местами краткочасовые дожди, навальницы. Ветер переменных накірункаў 3-8 метров за секунду. При навальнице порывы до 14 метров за секунду. Температура по ветру ночи плюс 7-12, днем 22-27 тепла. У Витебску днем магчымы краткочасовый дождь, навальница. Температура по ветру ночи плюс 8-10, днем 23-25 градусов выше за 0.